Радыётэатр. Лепшае. Рады вітаць вас, шановныя слухачы, на канале Культура. З вами Уладзімір Трапянок. Пад знакам 95-годдзя беларускага радыё мы працягваем знаёмства з радыёспектаклямі, запісанымі ў апошнія гады. І сёння пачнём слухаць аўдыятвор «Млечны шлях» паводле аднайменнага рамана Кузьмы Чорнага. Прэм'ера адбылася на першым нацыянальным канале беларускага радыё ў 2014 годзе і прымеркавана да 70-годдзя вызвалення краіны ад нямецка-фашысцкіх захопнікаў. Інсцэніроўку для радыё зрабіў Пятро Васючэнка. Рэжысёр-пастаноўшчык радыёспектакля Олег Вінярскі, гукарэжысёр Валерый Бяляеў, рэдактар Галіна Шаблінская. Музыку для аўдыятвора напісаў кампазітар Уладзімір Саўчык. Выканаў яе сімфанічны аркестр Белтэлерадыёкампаніі пад кіраўніцтвам дырыжора Юрыя Караваева. Дзеючы асобы і выканаўцы. Аўтар Кузьма Чорны, артыст Аляксандр Гарцуеў. Гаспадар Мікалай Сямага, народны артыст СССР Геннадзь Аўсяннікаў. Гануся, яго дачка, актрыса Аляксандра Крывашэй. Студэнт Уладзімір Ярмаліцкі, народны артыст Беларусі Віктар Манаеў. Маці Ярмаліцкага, народная артыстка Беларусі Марыя Захарэвіч. Малады ў летнім пінжаку, паляк, акцёр Аляксандр Ждановіч. Таўсматы, нямецкі палкоўнік, заслужаны артыст Рэспублікі Беларусь Уладзімір Мішчанчук. Стары, нямецкі салдат, народны артыст Беларусі Арнольд Памазан. Трунар, чэх Эдвард Новак, заслужаны артыст Рэспублікі Беларусь Андрэй Душачкін. Нямецкі афіцэр, народны артыст Беларусі Мікалай Кірычэнка. Нямецкія салдаты, студэнты Мінскага дзяржаўнага лінгвістычнага універсітэта Ягор Котаў, Антон Ісаеў, Аляксей Рапявец. Кансультанты па нямецкай і чэшскай мовах, выкладчыца Мінскага лінгвістычнага універсітэта Тацяна Сыраешка і выкладчыца БДУ Алена Вострыкава. Такім чынам, шановныя, слухаем першую частку радыёспектакля «Млечны шлях». Касмічная, дзівоснага хараства музыка. Гэта музыка зорнага неба, перасыпанага дыяментамі далёкіх і блізкіх сонцаў, рубінамі паміраючых зорак, мігатлівымі пульсарамі, чорнымі дзіркамі, якой перасякае млечны шлях, зорная дарога, што вядзе дадому, у вырай, як верылі нашыя продкі-язычнікі, або у нікуды. Рыжы бык адбіўся ад вялікай чарады, якую нямецкія салдаты гналі кудысьці на станцыю, і рынуўся з дарогі ў поле. Па ім стралялі, але яму пашанцавала ўцячы і вырабіцца з бяды. Гэта было вясною. Да добрай восені ён бадзяўся па лесе і поле і стаў порсткі і ўскідзісты на рух. Боже мой, Божа, я хворы, амаль сляпы пісьменнік. У свае 44
Я пачуваюся старым, нічога вартага не паспеўшы стварыць. Ліхія людзі і вайна забралі лепшыя мае гады. Божа, Божа, ты падараваў мне нарэшце надзею. Можа, заўтра, можа, паслязаўтра наша армія забярэ Менск. Фашыстоўская навалач прэ з Беларусі на ўсе застаўкі. Падыходзіць канец нашым пакутам. Дзякуюць Богу, і хвароба мая пакідае мяне. Гэтымі днямі я заўважыў, што ўжо добра бачу ліст паперы, на якім пішу. Хаця мне хацелася б напісаць свой твор на гэтым зорным небе. Як начамі пачала мерзнуць зямля, рыжы бык пачаў худнець. Рыжы бык. Ці пра гэта варта пісаць на зорным небе? Я ж збіраўся напісаць твор пра беларуса на вайне у атачэнні сваіх еўрапейскіх суседзяў. Я ж ніколі не меў магчымасці пісаць тое, што самае важнае беларускай літаратуры, і дзе б я сапраўды павярнуў бы горы. А то ўсё пішу на ўсялякія прамежныя тэмкі, пасля якіх думаў, што пазатыкаю горлы дурнем і брахуном, і тады ўжо вазьмуся за тое вялікае, што хачу і магу напісаць. Дай Божа па-сапраўднаму ачуняць. Пасля вайны буду пісаць, як хачу і магу. Аднойчы бык убіўся пад 6 вязаў у зараснік, нюхаў кару на дрэвах і кустах, укруціў хвост у шыпшыннік, стаў ірвацца, яшчэ мацней ублытаўся, паабдзіраўся аб сукі і калючкі і, не могучы адарвацца, астаўся там стаяць. Ён аслабеў без яды і ад трывогі, і пасля доўгай ночы і раніцы зарыкаў на высокім тоне. Ён узгадаў, што ёсць людзі, і шукаў дапамогі у чалавека. Жывёліна прасіла ратунку. Рэха ішло па лесе. Азоры, халодна-абыякавыя і да гэтага поклічу, вялі зразумелую ім адным маўклівую гутарку. І вось на планеце, якая здавалася мёртвай,
з'яўляюцца людзі. 4. Рыканне няшчаснай жывёліны, што трапіла ў пастку, паклікала іх з цемры і лесу, як бы кожны пачуў ім: пара, час настаў. Ён клікаў людзей, і вось паказаліся людзі. З розных бакоў абступаюць яны згустак цемры, што хавае быка. У рухах і паводзінах людзей по-моему, узаемныя ты у лесе. хижасць, страх Тут. і недавер. Их вот ее. Спрятался в кустах. Ну. Это есть бык. Мясо. На быка. Яны вынырнулі з цемры. Гэтыя быццам апошнія людзі на планеце або першыя на спустошанай вайною зямлі. Малады ў летнім пінжаку, таўсматы ў кажуху, стары і самы малады. Так что ж, на что так долго стоять? Треба резать быка. Мясо будем печь у огни. Не умирай с голоду. Jestem głodny. Umierаю z głodu. Я умираю. Я помру. Я здивлюсь сам. Як я еще живу. Я четвертый сутки не ел. Я кончуся зараз. Кончуся. А что вы жуете? Теперь мы б его доконали бы. У меня шея спотела. Ой, помру с холоду. Я маю штыком финку. У меня есть веровка. Веровка. Мне кинжал. Отцу небезпеку. Зараз вирветься з пастки. На быка. Бык раптам і рвануўся з усіх сваіх сіл, на ўсе жылы скочыў угару, чмыхнуў і збіў з ног усіх, хто толькі быў перад ім. Толькі куст шыпшыны хістануўся ў самую зямлю. Бык адарваўся ад яго і рынуўся у бягу. Усе ўчатырох кінуліся наўздагон. І мінулі яны ў чыстым полі вялікіх і малых пажарышчаў,
дзе асмалкі тырчэлі з попелу, і попел быў, як вечны колер сатлелага жыцця. Тырчэў журавель ад студні, і добра відна была доўгая нізкая хата. На 3 вокны у падоўжанай сцяне. Крытая гонтай і абгароджаная жардзяным плотам, хата здавалася сумнаму воку беспрытульнага чалавека дасягнутым шчасцем. Гэтае чалавечае жытло з'явілася перад імі ў пустэчы, як вялікі дар ласкавага лёсу. Непадалёку ад агароджы расло некалькі хвояў, выносістых і азалочаных сонцам. Была ў агароджы і брама з нізкіх шчыкетаў стаяком. Брама была адчыненая. Где ён? Так, там есть за сцяной. Уперся рамями в стену и стоит. У мяне ёсць штык. А может, тут живе гаспадар яго? Да, давайте зайдем. Надо же. У сенцах быў чалавек, заняты пільнай работай. Ён збіваў з дошак труну памерам не на дарослага чалавека. Малатком ён заганяў у дошкі старыя адагнутыя цвікі, з-пад лба пазіраючы на, здаецца, непажаданых гасцей. Добрый вечер. Вы гаспадар? Гаспадар у хаце. Рыжий бык у вас ёсць? Тое гаспадар. Вы гаспадар? Я тут живу. Рыжий бык у вас ёсць? Ніякага быка тут няма. У мяне няма. На быка! На быка! Тоўсты злаўчыўся і даў вялікай фінкаю быку у горла. Бык упаў на сагнутыя ў каленях пярэднія ногі, і кроў хлынула з яго на мерзлую зямлю. Кроў пахла мокрым сіверам. Пролілася ў сусвеце кроў. І сведкам таму быў млечны шлях. Чалавек забіў жывёліну, паляванне працягваецца. На свеце няма з чаго дзівіцца, бо ўсё такое, якое яно ёсць. Паляўнічыя баяцца адзін аднаго. Што ж,
брыдкі час, не варты чалавека. Чалавек не верыць сабе падобнаму. Спарахнелыя ў зямлі лаціняне ніколі яшчэ не мелі такога бліскучага апраўдання сваёй прымаўцы. Чалавек чалавеку воўк. Ой, jestem głodny. Choć raz coś ukusić. Choć raz. Один раз можно, а два не хопить. Чего ж вам просить есть, коли у вас только мясо? Берите чугуны и варите. A gdzie? Альте Швайн, Gdzie jest? Альте Швайн, приготуй чугуны. Чугуны готовы. Gdzie? Стоять у хати, только взять. Цеснаваты пакой з гліняным токам замест падлогі, пабеленыя сцены, варыстая печ і свечка на лаве. Але самае першае, што кінулася ў вочы ўсім чатыром, гэта вось што было. На засланым белым прасцірадлам тапчане ляжала мёртвая дзяўчына. Гэта быў яшчэ падростак. Сіняя паркалёвая спадніца абгортвала яе ногі, твар васковага колеру, худзенькі і дробны, лобік высокі. Зусім яшчэ дзіця была гэтая нябожчыца. Год 15 ці 14 дзяўчына сядзела каля гэтай нябожчыцы ў галавах і глядзела на чатырох, што ўвайшлі ў хату. Позірк яе быў спакойны і ўраўнаважаны. Ён як бы гаварыў: няхай вас увойдзе сюды хоць 104. Нічога на свеце ад гэтага не зменіцца. Твар у гэтай быў як вытачаны з пэўнымі цвёрдымі рысамі, а ў сціснутых губах адзначалася адлюстраванне таго, што хутка ўжо тут усталюецца натура. Адна рыса ішла цераз увесь твар і перакрывала сабой усё, як бы ўсё гэтай дзяўчынцы здавалася звыклым і нічога дзіўнага нідзе. На свеце няма з чаго дзівіцца, бо ўсё такое, якое яно ёсць. Труна готова. Мы пришли по чугуны. Гануся, дай людям чугуны. Добре. Калі вы або который з вас напроці ночы не пойдзе ў дарогу, або яшчэ і заўтра будзе тут адпачываць, ці як там яму выйдзе, то можа хто з вас, браткі, памог бы мне пахаваць яе. Выкапаць яму трэба, занесці і зрабіць, што трэба. Вы ж тут удвух. Я помогу. Только раней, каб мяса прычакаць і хоць колькі разоў укусіць, я не вытрымаю з голаду. Мои зубы могуць цяпер раструшчыць камень. Я пойду помогать.
пойду. Dobrze, ja też mogę pomóc. Ja pomogę. Я зварим м'ясо, ми поїмо, бо вмираємо з голоду. І поможемо все. У момент усе зробимо. Для чого ми? Стямнела, агон здалеку відать. Варить треба у печі. Гануся, запалив печі. Я ще позавчора туди наклав дров. Час зацягнуўся так марудна і так нядобра. Усе ўчатырох сядзелі поплеч на лаве, апанаваныя прыкрым чаканнем. Гануся варыла мяса. Калі б не вайна, льга было б падумаць, вялікая сям'я сабралася ў хаце, у печы варыцца страва, усе чакаюць вячэры. Але паміж гэтымі панавала трывога, напружанае маўчанне, назіранне аднаго за адным. Самы ж маладзейшы з чатырох і таўсматы некалькі разоў, як згаварыўшыся, выходзілі на двор. Вельмі было падобна да таго, што яны не хочуць спусціць адзін другога з вока. І зноў хіба выйдзем? Я. Ком. Вийдем. Jak tam? Wszystko cicho? Nic podozronego? Приглядайся у бок лесу. У бок лесу. Боже мой, Боже, чаховы страх, тихо і пусто, нікога нідзе няма. Месяц узыходзіць. Чаго ты не спускаеш з мяне вока? Мы тут роўныя ўсе. Данкишон. Я не деля тебе, а деля себе. Я сам хочу бачить и слухать, але ж ты за мной хочешь. Ну, што ж, няхай калі так, хто іншы выйдзе? Я пойду і буду довго стояти на варте. Мясо повинно звариться уже. Готово. Данкишон, данке. Jestem gorąca. Если на дворы. Дякую тебе, чоловік. Данкишон. Я уже сытый. Я пойду. Куди? Да. Що, куди? Чого? Як это стоять? Помогти тому ховати. Nie, ja nie mogę, zimno, ja kończę z cholodu tym pińczaku. Nie mogę. Mięso, smaczne.
О, przepraszam. Теперь пойду копать. Добре було б, каб удвох. Але як я тут покину? Почекаем дня, как копать и ховать. Теперь ночь. На что так спешат? Голубок ты мой. Яна уже 4-й день лежит непохованная. Покуль мы достали дошек на труну, покуль цвікі з іх без начиння подаставали, покуль пилу знайшли на пожарище за лесом. Кто это померлая? Это моя дочка. Живая? И живая моя дочка. Я пойду. Что вы за люди? Но ты немец. Я чую с твоей оговорки. А ты кто? Откуль ты? Я, може, пасля скажу. Ну, добро. Я и забылся, что человеку страшно показывать свою душу перед человеком. Ну, хто пойде? Вікхадем. Лопата якраз єст. Я пойду. Треба ж кому тут застаться. О, трунар застанется. А я поведу людей на месте. Я теж tutaj застануся. Добро. Оставайся. Ходемте, люди. Ходим. Przepraszam. Что это тут за место, девчина? Як називається? Я тут не был ранее. Тут Могилевская область. Зрозумела. А гэты кут? Хата, дзе радзіўся мой бацька. А вёска за ляском. Спалена. Адны асмалкі. А ці тут праходзіць шаша паміж Москвой і Варшавай? Недалёка. Так? А може пані чула такі маёнтак Бранчычы? Бранчычы? Так. Не чула. Не? Ну, dobrze. Свечка. Zgasła. Proszę. Zabawnie. Дякую. А хіба тут были маёнткі? No to może Saugas, może być. Просто назва. Бранчычы. Przepraszam. Малады ў летнім пінжаку падышоў да чалавека, што так пільна стаяў над нябожчыцай. Земржелим. Пане. А світло А вы, пане, вічне. ведаеце Бранчычы? Ну, на самой шаши. Коли ведаете, ну выведите мне на дорогу. Аме. Да боже мой, боже, ну что вы, пане, молчите? Вам тяжко слово сказать, ну. Ён моліцца, не чапайце яго! Той раптам схіліў галаву і перахрысціўся. Па-каталіцку. 5 пальцамі. Anioł pański. Odpoczynek Ciasto Panie Maryi wieczne. i poczęła z Ducha Świętego. Земржелим. Пане. Poczęła z Ducha Świętego. А світло вічне.
Zdrowaś Maryjo, i łaski pełna Pan z Tobą. a Wieczny odpoczynu odpoczynek racz jej dać, Panie. a Światłość wieku niech jej świeci. Niech odpoczywa w pokoju. Amen. Боже, далеко бы вернулись. Не ведаючы адзін аднаго, яны у невядомым ім месцы нядаўна выкапалі магілу невядомай ім асобе. Капалі разам пад зорным небам, перамагаючы свае пакуты. Галоднае бадзянне на холадзе і раптам нейкі занятак, справа. А можа, і апаражненне цёплай хаты ад мёртвага чалавека. Гануся, развітайся з ёю. Поплачь, поплачь. Рыся, Давай, давай. Дарыся, не все одразу. Понесли? Трима. Я причиню. Не треба. Сонце. А, нет, сюда. Осторожно. Снимай, снимай. Ноч стаяла у самым сваім разгары. Яна была ясная, поўны месяц стаяў высока, і ў гэтай частцы неба не было зор. Мароз без ветру і цішыня. Аднойчы мне здалося, што сусвет памёр, а гэтыя зоры туманнасці галактыкі, зяючыя трупы. То ж бо яны ад нас за тысячы і мільёны светлавых гадоў. Нават каб сонца нашае пагасла, мы б яшчэ якіх 8 хвілінаў грэліся ў ягоных промнях. Можа, мы на нашай планеце астатнія, хто жыве яшчэ ў гэтым мёртвым сусвеце. Так апанавала мяне вялікая вусціш, якой так баяцца філосафы і адзінокія людзі. І я зразумеў, што адчуванне моўкнасці сусвету страшней за смерць. А зоры шапталіся, пераміргваліся і пацяшаліся з маіх бздураў. І я тады паспакайнеў.
одной рыдлёвкой вельми марудно. На что мы рыдлёвкой занесли в сенце? Там мясо на дворе лежит. Собаки ці ваўкі яго могуць з'есці. І так прийде хто. Помру с боду и холоду. Я пойду. Я не могу. О май год. Боже, чи можна ховати ночь? Ховати ночь. Господар, я ледве стою на ногах. Я боюсь, что упаду. Я пойду, хоть лягу на подлозе. Иди и кладися. Але не на подлозе, а на печи промастися, калі яны яшчэ там не занялі месца, бо першыя пайшлі. Спяшайся. Або на лаву дзе. Там у хаце паміж печчу і кутом, дзе стаяла труна. Обмацаешь, ты убачишь двери. Отчини их и уводишь в холодный покой. Там лежат на столе чистые лохманы. Бери их себе на постель. Я пойду. Што гэта за людзі? Кожны з іх ратуе сябе. Два з іх немцы, один беларус, а чацвёрты поляк. Вы не ошибка? Мой бацька ў такіх справах не можа памыліцца. Ён з гаворкі пазнае, з якой нацыі хто. Вяртаемся. Там паглядзім, што да чаго. Утраіх увайшлі яны ў сенцы і убачылі, што бычынае мяса вялікімі мерзлымі кавалкамі ўжо ляжала тут, на зямлі. Відаць, што 4 бадзякі ўжо асталёўваліся тут. У хаце ж яны ўжо гаспадарылі. Ужо ў печы гарэў агонь, і зноў у чыгунах варылася мяса. Свечкі ўжо не было. Ой, печечка. Нарэшце. Як цёпла. А грэцца трэба. Я. Słuchaj, to ty że tam w pokoju leżyć odzieża. Ty już z gospodarzem posiebrałeś do nas. Dawaj mnie. Ну на, бяры. Dziękuję. Trzeba dostawać mięso i jeść. Сырое яйце. Сырое. Ага. Боже, весь свет до краев полный.
Я поднесу на печь. На печь широкая. Ja tak samo. Мне... Мне недобро. O, cholera. No, ej. Кладися на лаві. Вуголе у печі згасла. Треба зачинить засланку. Złożyłem przysięgę przed sprawiedliwością. Przez światów żywić nienawiść. Батька, Wobec faszystów. где ты? Тут, при окне. Póki będę żył. Батька, я больше не могу спать. Треба причакать дня. Будем чекать дня, Гануська. Здається, Атлеха зачина на дворе. Татуля, батька, уже ноч праходзіць. Так і ўсё гэта злое мінецца. Самае важнае нам перачакаць. Так, дзень за днём. Ходи у холодный покой. Там хлеб и сало. Подъесці трэба. Я зараз прыйду. Ты што не спіш? Можа, перакусіць чаго трэба? Мне не можна. Я захварэў. Я много галадаў, а мяса было недаваранае. А я яго учора много з'еў. Цяпер ува мне як быццам усё рвецца ўсярэдзіне. Кладзіся на тую пасцель, дзе мы спалі. А яны ўжо і так заўважылі, што я з вамі добра. Ты іх баішся? Баішся. Іх 3, а я 1. Не бойся, і нас 3. Ты с полона утек? Ты не бойся. И я от немцев утек. З палону. А як вы угадали? Ага. У меня ж голова на плечах. Так кто вы? Я студэнт педагагічнага інстытута ў Мінску. Вам ломить колени? Ой, ломить. Вы еще и захолодились. Мы вас будем кормить и отогревать. Тримай. Ой. Это хлеб и теплая вода. Ага. Я нечто придумаю, как покласти тебе где инакше. Знайду чистую бялізну. Дякуй вам. Дякуй. Жыве наша бацькаўшчына. Я з усіх сіл буду старацца, каб ачуняць. Вось. А хто вы такія? Што вы за людзі, што тут так жывеце? Иди ляжи. Я пасля тебе расскажу. Ой, а gdzie tu ta woda? Chcę pić. Коли ласка, сюди подайте. Ой. І мне, калі ласка, вады. Вассер, воды, прошу. Спасибо. Дякую. Часто Гануся вставала зменьваць лучыну і зноў садзілася. Тое, што яна тут, нейк усе адчувалі. Пачалося доўгае маўчанне. Яно цяглося як пакута ўсіх гэтых людзей, як іх смутак аб мінулым і аб будучыні.
як прага іх. Бацька. Што мне рабіць? Постарайся заснуть. Здаецца, што я сама ў магіле. Як бы мне душу падпірае. Ты ж сама гаварыла, што дзень за днём перачакаць трэба. У цябе змалку яшчэ была ясная галава. Вучыся мець развагу. І зноў запанавала цішыня. Але, здаецца, Ганусіны словы ўзбудзілі студэнта. Ён адразу паставіў руку на локаць і падпёр ею галаву. Шчаслівымі вачыма ён глядзеў на Ганусю і рыхтаваўся нешта сказаць. Сэрца яго білася часта. Хануся, а ці далёка маскоўска-варшаўская шаша? Не, недалёка. А горад Слуцак далёка адгэтуль? Слуцак? Далёка. Але чулі вы такі горад? Дык дзіва, што чула. Слухай, Гануся, каб вы ведалі толькі, як мне цяпер стала добра. Я як нанава на свет нарадзіўся. На канале «Культура» гучала першая частка радыёспектакля «Млечны шлях» паводле аднайменнага рамана Кузьмы Чорнага. Інсцэніроўку для радыё ажыццявіў Пятро Васючэнка. Ролі выконвалі аўтар і Кузьма Чорны, артыст Аляксандр Гарцуеў. Гаспадар Мікалай Сямага, народны артыст СССР Геннадзь Аўсяннікаў. Гануся, яго дачка, актрыса Аляксандра Крывашэй. Студэнт Уладзімір Ярмаліцкі, народны артыст Беларусі Віктар Манаеў. Маці Ярмаліцкага, народная артыстка Беларусі Марыя Захарэвіч. Малады ў летнім пінжаку, паляк, акцёр Аляксандр Ждановіч. Таўсматы, нямецкі палкоўнік, заслужаны артыст Рэспублікі Беларусь Уладзімір Мішчанчук. Стары, нямецкі салдат, народны артыст Беларусі Арнольд Памазан. Трунар, чэх Эдвард Новак, заслужаны артыст Рэспублікі Беларусь Андрэй Душачкін. Нямецкі афіцэр, народны артыст Беларусі Мікалай Кірычэнка, нямецкія салдаты, студэнты Мінскага дзяржаўнага лінгвістычнага універсітэта Ягор Котаў, Антон Ісаеў, Аляксей Рапявец. Над радыётворам працавалі рэжысёр-пастаноўшчык Олег Вінярскі, гукарэжысёр Валерый Бяляеў, рэдактар Галіна Шаблінская. Музыку Уладзіміра Саўчыка выконваў сімфанічны аркестр Белтэлерадыёкампаніі пад кіраўніцтвам Юрыя Караваева. Год запісу радыёспектакля 2014. Радыётэатр. Лепшае. У
Усім слухачам канала Культура шчырае прывітанне дасылае Владимир Трапянок. Сябры, напярэдадні юбілею беларускага радыё, а 15 лістапада нам споўніцца 95 гадоў, знаёмімся з арыгінальнымі радыёспектаклямі, запісанымі ў 21 стагоддзі. Сёння працягнем слухаць аўдыатвор «Млечны шлях» паводле аднайменнага рамана Кузьмы Чорнага. Нагадаю, спектакль стварылі ў 2014 да 70-годдзя вызвалення краіны ад нямецка-фашысцкіх захопнікаў. Інсцэніроўку для радыё зрабіў Пятро Васючэнка, рэжысёр-пастаноўшчык Олег Вінярскі, гукарэжысёр Валерый Бяляеў, рэдактар Галіна Шаблінская, музыка кампазітара Уладзіміра Саўчыка. Дзеючыя асобы і выканаўцы. Аўтар Кузьма Чорны, артыст Аляксандр Гарцуеў. Гаспадар Мікалай Сямага, народны артыст СССР Геннадзь Аўсяннікаў. Гануся, яго дачка, актрыса Александра Крывашэй. Студэнт Уладзімір Ярмаліцкі, народны артыст Беларусі Віктар Манаеў. Маці Ярмаліцкага, народная артыстка Беларусі Марыя Захарэвіч. Малады ў летнім пінжаку, паляк, акцёр Александр Ждановіч. Таўсматы, нямецкі палкоўнік, заслужаны артыст Рэспублікі Беларусь Уладзімір Мішчанчук. Стары, нямецкі салдат, народны артыст Беларусі Арнольд Памазан. Трунар, чэх Эдвард Новак, заслужаны артыст Рэспублікі Беларусь Андрэй Душачкін. Нямецкі афіцэр, народны артыст Беларусі Мікалай Кірычэнка. Нямецкія салдаты, студэнты Мінскага дзяржаўнага лінгвістычнага універсітэта Ягор Котаў, Антон Ісаеў, Аляксей Рапявец. Кансультанты па нямецкай і чэшскай мовах, выкладчыца Беларускага дзяржаўнага лінгвістычнага універсітэта Тацяна Сыраешка і выкладчыца БДУ Алена Вострыкава. Такім чынам слухаем другую, заключную частку радыёспектакля «Млечны шлях». Гануся, я думаў, што мне ўжо не суджана так ляжаць, як я цяпер ляжу. Я нікому не перашкаджаю, і мне ніхто. Якраз паўгода таму назад я быў хворы і сядзеў, прыпёршыся да спіны бакоў маіх таварышаў, бо нас было ой многа ў цесным бараку, і не было як легчэй выцягнуцца. Я ўжо думаў, што навекі буду без роду і без радзімы, без волі і сваіх жаданняў. Я думаў, што ўсё яны удушаць, абязвечаць і вырвуць з душы. Мяне душыла безнадзейнасць. Я думаў, так і жыццё можа прайсці. Разам з сонцам уставаць, каб рабіць цэлы дзень і не мець сваіх жаданняў і патрэб, а ўвечары легчы спаць, каб зранку зноў устаць на работу. І родных у мяне не будзе, і дзяцей у мяне не будзе. Хіба, можа, ім трэба было б з маіх дзяцей зрабіць сабе слух? Гануся, у маёй галаве нават склалася горкае ўяўленне. На адну хвіліну мне загадалі адагнуцца ад работы і сказалі: трэба, каб у цябе была дачка, такая, як ты, такога ж цёмна-русага волосу і з такім жа звонкім голосом. Нам трэба мець служанку нашаму хлапчуку, які вырасце у мужчыну, пакуль твая дачка народзіцца і вырасце ў дзяўчыну. Твая дачка вырастае пры табе, і я змалку мушу прывучваць яе да
цяжкай працы. Моя дачка вырастае пры мне, і я яе змалку каля сябе прывучваю да цяжкай работы. Ідзе год за годам, яна ўжо як механізм устае з сонцам, каб дзень рабіць і каб вечарам кінуцца набрацца ў сне сіл да раніцы. Першымі сваімі маладымі гадамі я ведаў іншае жыццё, волю і радасць, быць самім сабою. І я хаваю ад свае дачкі, што ёсць ці было калісьці іншае жыццё. Бо калі яна будзе ведаць гэта, то жыццё яе стане горкай атрутай, пякельнай пакутай. Калі яна паказвае мне ўдалечыню і кажа, што пад тымі далёкімі дрэвамі мусіць вельмі добра, што там многа прастору і сонца, і што дарогі там ідуць у прывабную шырыню свету. І я адгаворваю яе малую ад такіх думак. Я шкадую яе і кажу ёй, што ўсё тое, што яна бачыць на свеце, несапраўднае і фальшывае. Сапраўднае толькі ў тым механічным жыцці, у якім мы з ёю. Наша казарма – сапраўднасць, і трэба прывязацца да яе. А ўвесь свет далей за казарму – гэта міраж. Так яе выхоўваю для жыцця. Бо калі яна будзе ведаць сапраўдны свет, то хіба не будзе яе жыццё ў казарме пакутай навекі? Я ж люблю яе. Яе ж вобраз стаіць перада мною і не дае мне спакою. І я хаваю ад яе тое, што люблю яе. Я стараюся сухасцю і механічнасцю вытруціць з яе душы прыродныя пачаткі замілавання і прывязанасці да блізкіх, бо іх жа яна праз усё жыццё не будзе мець. Яе ж адарвуць ад мяне, як толькі яна узнімецца на ногі. Дык нашто ж ёй веданне таго, што не будзе у абсягу яе існавання? Нашто ж ёй сумаваць аб тым, што ніколі не будзе даступна ёй? Вось пчала смокча кветку, дык адкуль жа яна будзе ведаць смак мяса? А каб у гэтым мудрым законе прыроды адбылося нейк раптам непаразуменне, і пчала ўведала, што ўвесь свет месціцца не толькі ў кветцы, што ён у незлічонасць разоў большы, але ж і недаступны ёй. Дык нашто ж ёй гэты лішні пакутны сум? Дзе знайсці яму апраўданне? Жыццё маё стала пакутай яшчэ ад гэтага ўяўлення майго. Гэта стала маім кашмарам. Вобраз дзяўчынкі не адыходзіў ад мяне. Аднойчы я ўбачыў, што немец, які стаяў на варце на выхадзе з нашага лагера, як бы задумаўся, і было цемнавата. Якое шчасце! Аж скалануўся я ўвесь. Я падышоў бліжэй да немца, азірнуўся, шчасце. Нікога няма. Пасля доўгіх месяцаў смутку увесь свет напоўніўся маёю радасцю, калі я адчуваў і бачыў, як немец канае, сціснуты за горла маімі рукамі.
Я лёг і папоўз за агароджу. Праз кіламетраў 2 я ўстаў і пайшоў. Я хістаўся ў бакі ад слабасці, і ў вачах маіх зямля як бы падала ў бяздонне. Над поўнач стала чорнае неба, і вісеў месяц, хоць неўзабаве ён знік. Млечны шлях ішоў праз усё неба. Я глядзеў на зоры і ўзяў кірунак на ўсход. І ў гэтыя гадзіны пачатку сваёй вялікай дарогі я ўсё бачыў перад сабою вобраз той дзяўчынкі. Я думаў, што яна павінна радзіцца ў мяне на свет, каб уведаць, што свет вялікі, вольны, шчаслівы, радасны, і ніякай казармы ў ім не будзе чалавеку, і што жыць на свеце – гэта, значыцца, мець шчасце. Яшчэ я хацеў бы, каб гэтая дзяўчынка перадала сваім дзецям маю нянавісць. Таўстаморды немец трымаў бы ў казарме маю дзяўчынку, а яна родзіцца на доўгі шчаслівы век. Мне здаецца, што гэта ты і ёсць, Гануся. Мая нянавісць да фашыстаў, Гануся, была роўная майму замілаванню да маці, якая, можа, і цяпер чакае мяне на случыне. Як дараваць хаму, што правалокся і наступіў ботам табе на горла? Немец і чалавек. Вось яны, два, адзін аднаму напроці. Калі нам суджана пабіць немцаў, і калі мы пашкадуем іх збітых і будзем гаварыць, што і яны людзі, то хто так можа гаварыць, калі я не дарую? Хіба што яны ўсе, каючыся, адзенуць на сябе адзежу са срэбных мяхоў на цэлае стагоддзе і самі аддадуць усе сілы, каб узрасціць у шчасці тое пакаленне, якое зазнала на сабе нямецкі бот. Тады я, можа, і згаджуся назваць немца чалавекам. Так я думаў тады, так ненавідзеў. І што ж? Сталася так, што ўжо ў дарозе мая нянавісць дала расколіну. Я, слабелы і галодны, цягаўся і пасля 4 месяцаў жудаснага бадзяння сустрэў вось яго, старога гэтага, што ляжыць на печы. Нема сил. Вот, кавалок, брод, хлеб, бедня. Иди за мной. Сил нема. На моих плечах сидит смерть. Смерть сидит. Я, калі ўбачыў яго, забыўся быў і на свае пакуты. Сэрца маё сціснулася ад жалю. Ён пачаў гаварыць,
Я пачуў, што гэта немец. Я сціснуў зубы. Гэта была новая моя пакута. Бачыць чалавека ў няшчасці і не мець у сабе сілы выйсці з чэрствасці і халоднасці. Трымайся за мяне. Мы пачулі, як недзе непадалёку зарыкаў бык і адчулі ў гэтым свой ратунак ад голаду. Гануся! І тут мне прыгадалася маці. Зусім можа быць, што маці моя жыва, я ўбачу яе. Праўда? Праўда? Сыночак, а я правда живая и чакаю цябе. И тыя 6 высозных вязаў цераз вуліцу ад нашага дома таксама чакаюць цябе. Яны па-ранейшаму цягнуцца ў гору, хоць вайна, хоць што. Пад імі і цень у спёку лагаднейшы, і лісце іх шуміць, як вечная музыка. Здаецца, ні на якім іншым дрэве кара так не пахне. Памятаеш, калі ты студэнтам прыязджаў да хаты, дык кожны раз на заходзе сонца цень ад вязаў клалася на дом. Гэты дом я ставіла сама, а ты ўжо даводзіў яго да ладу, калі не стала таты. Вяртайся хутчэй, сыночак, побачыш і дом, і вязы, і мяне, бо ўсе мы жывыя. Праўда, вязы цягнуць ды цягнуць сваю голлю ў гору да нябёсаў, а мы, стареючы, хілімся долу. Упершыню гэты пах я пачуў так, што ён застаўся існаваць для мяне назаўсёды. Гэта калі мне было год, можа, 3 ці 4. Ранняя восень. Быў час пасля дажджу, усё мокрае, і свеціць сонца. Сонца заходзіць, захад як агнём гарыць. І маці мяне вядзе за руку пад тымі дрэвамі. Пад тымі ж дрэвамі насустрач ідзе чалавек. Письмо. Ад яго? Не ад яго, а пра яго. Забіты. Памёр у шпіталі. Уладзя, сыночак, сирота моя малая, навек. Я вучыўся ў педагагічным тэхнікуме і ўжо год быў настаўнікам. Тады я і давёў да дасканаласці свой дом. Дом той малы, у ім всяго 5 вокон, але ў ім частачка мае душы. Я панасаджваў там многа дрэў. Дарогу я абсадзіў таполямі кіламетраў на 4. Я тлумачыў дзецям, што кожны чалавек трэба, каб пасадзіў на сваім вяку хоць бы адно дрэва і паставіў, калі не дом, дык хоць
хату. Гэта ўсё перажыве яго і астанецца людзям. Калі-небудзь прыйдзе час, што чалавека такога не будзе па ўсім свеце, які не меў бы дзе прыхіліць галаву. Так мы павінны дбаць аб усім на свеце. Аб усім. Няхай жыве ўсясветная дбайнасць аб кожным чалавеку, які толькі хоць дзе на зямлі радзіўся на свет. І чорнае пракляцце таму, хто паліць і разбурае. На другі дзень, як толькі пачалася вайна і я адыходзіў у армію, я пакінуў у тым родным доме сваю маці. Я, здаецца, яшчэ чую пах яе мілых рук, валасоў і цеплыню яе твару, калі яна цалавала мяне на развітанне. Апошні раз я азірнуўся на дом і ўбачыў дах і дрэвы. Усё зелянелася і купчасцілася. І ўсяго было многа, і дрэў, і неба, і зямлі, і прасторы. Калі вы мне паказалі на стол тады, перад вечарам, я ўвераваў, што зноў убачу свой дом, і шчаслівы лёс дасць мне яшчэ застаць там сваю маці. Чамусьці я цвёрда спадзяюся на гэта. Ануся, я табе спаць не даю. Млечный шлях. Мои продки-язычники называли тебя Птушиным и верили, что ты показываешь птушкам их дорогу у вырай, у счастливый и щедрый рай, полный дичиной и збожжем, куды рано ці поздно перабярэцца усё чалавецтва, каб стаць неўміручым. Куды ты сёння вядзеш мяне, маіх герояў, што жывуць ува мне? Дадому, да майго дому і маіх вязаў, у Цімкавічы, якія вось-вось вызваляць ад ворагаў, у светлы і шчасны рай, дзе няма хваробаў і болю, або у нікуды. Чалавек яшчэ не навучыўся разумець мову зораў. Ануся, ты чуеш мяне? Чамусьці я веру, што пабачу сваю маці. Ведаеш, якая яна? Яна пажылая, але яшчэ не старая.
Маладосць яе скончылася, калі бацька загінуў на грамадзянскай вайне. А старасць яе я ўшаную. Гэта ж яна пачала ставіць той дом. Гануся, я табе спаць не даю. Цішэй. Тыя могуць пачуць. А чаго мне іх баяцца? Мы ж разам клалі таго быка і разам злеглі хворыя. Я дома, на сваёй зямлі, і я ведаю, што жыве моя бацькаўшчына. Няхай мяне баяцца каму трэба. Ты не гавары так много. Я хочу, каб ты яшчэ паспаў. Сон найлепшае будзе табе лякарства. Я хочу ведаць, з кім я. Я завуся Уладзімір Ярмаліцкі, а маці моя завецца Галена Ярмаліцкая. А вы хто такія ў гэтай хаце? Усе папрачыналіся, пазлазілі з печы, паселі хто дзе і глядзяць чамусьці на Ганусю, як быццам яна развяжа усе іх пытанні і турботы. Цяглося маўчанне. Неспешна, як бы неахвотна, пачынае гаварыць гаспадар. У той час, калі ты быў у сваім вялікім падарожжы, я хаваў сваіх нябожчыкаў. Разам з сваёй Ганусей я іду ў наш заўтрашні дзень. Як магу, я пільную яе душу, каб яна не абязвечылася і захавалася такая, якая і была змалку. Я сам і Гануся з Мінска. Я навуковы работнік Беларускай акадэміі навук. Завуся я Мікалай Сямага. А маладосць маёй маці скончылася яшчэ на пачатку імперыялістычнай вайны. Бацька спярша палавічнік на чужой гаспадарцы, а пасля сам гаспадар імкнуўся вывучыць мяне, ашчаджаў ад простай работы. Пасля яго смерці мяне на доўгія гады агарнула думка, што буду настаўнікам і дзе-небудзь у глушы, каб не адрывацца ад прыроды. У жніўні 20-го года я канчаў Несвіжскую семінарыю, і ў гэтую ж восень мае думкі заняла новая асоба. Несвіжанка Надзея Богуш. Мы яшчэ занадта маладыя былі, каб разабрацца, што гэта да нас прыйшло, шчасце ці няшчасце. Мы як ап'янелі адно ад другога. І гэтую радасць маладосці раптам задушыла няшчасце, якому не было меры. Адразу, як громам, яно зламала наша жыццё. Прыйшла навіна, што за 30 кіламетраў ад Нясвіжа на ўсход дзяржаўная граніца. Душачыся смуткам, мы сабраліся ў дарогу з чужой дзяржавы і роднай зямлі. 4 сутак мы былі на нагах, спрабавалі то тут, то там перайсці граніцу. У адным месцы пагранічныя паліцыянты пачалі па нас страляць. Мы вярнуліся ў Нясвіж, і прыкрасць стала нашай звыклай штодзённасцю. Утрактаваў паліцыю, здабыў ненавіснае мне падданства і адкрыў у сябе школку, дзе вучыў дзетак беларусаў на роднай мове. Гэта па мяне. Вось якім бокам адгукаецца родная мова для дзетак беларусаў. З роднай мовы, што Бог уклаў у вусны, пачынаюцца нашыя пакуты. Прабач, Надзейка, беражы сябе і дзіцятка, што народзіцца. Бывай.
перайшоў мяжу, сустрэў сястру, пачуў пра смерць маці. І смутак мой перайшоў у новую квадру. Страшная здагадка, што сям'я страчана навекі, завалодала мной. Пачаў слаць у несвіж лісты. Божа літасцівы, што гэта здарылася? Адтуль пісьмо ад надзеі. І ад іх, ад дачок-блізнятак, Ганусі і Марыны. Я ўбачыў іх польскія подпісы. Жах агарнуў мяне. Прышэлец на родную зямлю, чужынец вырывае іх душу і на яе месца пакінуць хоча сваю. Гэта было мне як злая атрута. Увосень 39-го года я праходзіў у знаёмыя мне сенцы, і здавалася, што сэрца разарве мне грудзі. Як жывыя сведкі змарнаваных гадоў жыцця стаялі перада мной Гануля і Марына разам з Надзеяй і імі дзвюма. Я адразу выехаў у Мінск. Мы з Надзеяй ашуквалі сябе, стараліся думаць, што нічога страшнага не адбылося, і да нас вярнулася шчасце. Але была безлітасная праўда. У нас не было ўжо нашага юнацтва. У кожнага з нас яно прайшло у сумнай адзіноце. А пасля быў 41 год, чэрвень. У гэты час ужо адбыліся першыя жудасныя налёты немцаў на горад. Надзейка, падрыхтуй дзяцей, перапраніся сама. Праз палову гадзіны мы павінны пакінуць Мінск. Хутчэй, хутчэй! Каб жа не забыцца на самае пільнае. На лесвіцу, хутчэй! Марынка, што ты там забавілася? Дык жа трэба замкнуць кватэру! Бомба прабіла ўсе паверхі і разарвалася пры падмуроўцы. Марына, што ж ты маўчыш? Да ці жывая ты? Тут жа каля сходу рушылася з месца сцяна. Яна рассыпалася на кавалкі і пацягла за сабою Надзею. Надзея ўпала на двор і апынулася пад сподам рассыпанай сцяны. Я знайшоў Марыну і падняў яе. На двары расла старая ігруша. Я пасадзіў Марыну пад тым дрэвам і кінуўся ратаваць Надзею. Разам з Ганусей мы раскідвалі цэглу, мы пачулі Надзеін голас. Яна стагнала і клікала нас з каменнай магілы. Я спусціў у каменны цяжар руку і дакрануўся да яе. І ў гэты момант усё здрганулася, і чорны дым з рухавым агнём запоўніў сабою свет. Звыш сотні немцаў зноў ляцела над Мінскам. Мяне адкінула выбуховай хваляй. Над галавой калыхалася каменная сцяна. Суседні дом раскалоўся, гарэў і рушыўся. Расколаны і ахоплены агнём дом пахаваў пад сабой Надзеіну магілу. Цяпер Надзеіна магіла стала аграмаднай. Яна ўся палала агнём. Усюды ўсё гарэла. Я абняў Марыну і вывеў яе з вогненнага мора. Гэта пажар? Хіба ты не бачыш? Не, я бачу. І я акамянеў ад жаху, бо зразумеў, што Марына сляпая. Сам з настроем, як у магіле,
Я азірнуўся туды, дзе ў каменнай магіле гарэла моя надзея. Божа, няхай бы ты зрабіў так, каб яна пад агнём даўно ўжо была нежывая. Много дзён мы ішлі ды ішлі. Праз 2 дні хады я пачаў гаварыць з дочкамі. Да сярэдзіны ліпеня дабрылі да таго прывабнага месца, якое завецца родны дом. Марына ляжала слабая восень і зіму, а да вясны пачала хадзіць па двары. Яна пачынала бачыць. Было падобна, што яна робіцца здаровая. Разам з надзеяй тут пасяліўся новы чалавек, які стаў сваім. Вось ён, што рабіў труну. Я чех, Эдуард Новак, доктор Пражской в околицы. Мой татынек, калі умираў, сказаў мне: памятай, што некалькі пакаленняў чэхаў будуць жыць для таго, каб Чэхія асталася навек свабоднай. Мой татынек памёр за 2 гады да таго, калі немец каваным ботам стаў нам на горла. Немцы мобілізавалі мяне ў сваю армію. Я уцёк і туляўся, вымяняўшы у чалавека пад слонімам адзежу, пакуль не асталяваўся тут чакаць сваёй будучыні. Марына была ягоным галоўным клопатам. Ён раіў ёй лекі, спакой, цішыню і сон. Але лекі не выратавалі яе. А чаму так здарылася? Пад канец восені заблудны ці, можа, збіты з тропу немец скінуў тут свой груз бомбаў у чыстым полі і сярод дня. Тата! Татачка! Бомбы! Сцяна поехала. Мама живая. Я чую яе голас. Яна размаўляе з намі. Марына пачула аддалены грукат і змянілася з твару. У яе падсвядомасці пачалі ажываць карціны перажытага. Яна ўпала ў адчай і смутак. І хвароба яе вярнулася. І яна зноў пакінула бачыць. Я не адыходзіў ад яе. Мама живая. Яна засталася там, у нашым доме. Калі Марія zemrzela, мне ciężko było cały той dzień остаться при моей nadziei na mój zwrot na батьківщину. Я хочу соснить Марие, а тебе жадаю соснить твою маменьку у родном доме. А я уже снила Марину. А я, Марие, вспоминаси до старой
буду. Як густа зоры у небе сталі. Усё неба у зорах. Лёг по небе шлях млечны, шлях злепленных зорок, поясом серебром, без конца и пачатку. І цікуе, як месяц, з узгорку на ўзгорак пад ім лазіць, мяняючы штоноч апратку. Млечны шлях. За дзень да вайны, калі мы яшчэ і не думалі, што яна будзе. Мы з Марынай цэлую ноч прастаялі на балконе і глядзелі на млечны шлях. Гэтая зорная дарога так вабіла кудысьці нас. Нашто мне зоры, калі іх не бачыць Марына? Боже, якое зорнае неба бывае у гарах, у Чэхах. Уночы, пасля дажджу, калі мокрая кара шасці вязаў пахла на ўвесь свет, заўсёды ясныя былі зоры. Калі я была малой, над бранчыцкім маёнткам завше, заўсёды такі ясны быў млечны шлях. У мене цугаус ёсць 15-годная Гертруда. Яна любіць глядзець на зоры. Фролян, голубка, послухай мене. Я чую свой конец. Усё ужо скончано. Ты юнга, каб ты ведала мой смуток, голубка. Май Гертруда повстає передо мною, коли я гляжу на тебе. Яна у твоїх годах. Голубка, у тебе молодая душа. Думай про свою маму. Это самое дорогое, что есть у человека. Думай про яе и пошкодуй мене. Я увесь калачуся от слабости. Я
на чужой земле, я сам не ведаю, где. Наша часть уже лягла костьми, а я ратовался у тыле. Я думал, что добреду до Германии. И теперь бачу, что никуда я не дойду. Коли ж неким чудом я все ж добреду до Германии, где мой хаус, Гертруда, хай напиша тебе, а ты напиши ей. Вы будете сестрами навеки. Я вспомнил Анны Хайне. Ja, du bist elend und ich grolle nicht. Mein Lieb, wir sollen beide elend sein. Bei uns der Tod das kranke Herze bricht. Mein Lieb, wir sollen beide elend sein. Wohl seh ich Spott, der deinen Mund umschwebt, und seh dein Auge blitzen, trotziglich, und seh den Stolz, der deinen Busen hebt. Und elend bist du doch, elend wie ich. Unsichtbar zuckt auch Schmerz um deinen Mund. Verborgene Träne trübt des Auges Schein. Der stolze Busen hebt geheime Wund. Mein Lieb, wir sollen beide elend sein. Голубка, запитайся у своей утарь, и она похвалит тебе, коли ты будешь Гертруде сестра, а мне выратовальница. Як жа я скажу ўсё гэта сваёй маці, калі яе немцы спалілі ў Мінску? Гэта не немцы зрабілі. Гэта Гітлер. Гітлер вінават. У Марыны адабраў жыццё не Гітлер, а той лётчык, якога Гітлер паслаў. Нешта занадта шчыра гэты лётчык стараўся. Татка! Маўчы. Маўчы, Гануся. Нам трэба пакінуць гэта месца. Тут можна не вытрымаць. Пойдзем на Случчыну, да мае маці. Над моим домом хаос. У Германии это самый стоит Млечный шлях, что и над вашим хаос. Не покиньте меня. Дайте мне стать от хворобы на ноги. Я тогда сам знайду свою дорогу. Голубка, чи чуєш ти об моїх покутах? Я, так. Чи чуєш ти, Боже, об
об наших покутах. Вы цяпер выстаўляеце на паказ свае пакуты? Чаму ж вы ў палон на поле бою не пайшлі, а на захад павалакліся? Пс, крэв. Świnni niemieckie. Дозвольте запалить у печи и сварить мясо. Голод мучить, и мясо сопсуется. Кто там? Gerade aufmachen! Stillhalten! Auch Waffen abgeben! Halt! Halt! Леовия! Кто тут живет? Люди. Waffen abgeben! Sofort! Сдать оружие! Зброї тут нема. Он партизанин? Нема ніяких партизанів. Кто господар? Кто есть хозяин? Я. Тихо. А яна? Моя дочка. А ты кто? Русский солдат. Это русский солдат. Он утекает с Германии, с полону. Liegen bleiben! Лежать! Und wer bist du? Tscheche, desertiert von der deutschen Armee. Tschech, desertiert из немецкой армии. Und wer bist du? Oh, ich bin deutscher Offizier, Oberst, ja, немецкий офицер, полковник. Это один из моих солдат. Мы бежим вместе из партизан плена. Jawohl! А что за человек-господар? Der знает партизан. И он склонен быть партизаном. Und wer bist du? О, это... Wer bist du? Кто ты такие? Du hast mich. Ты назвал меня немецкой свинья. Недавно. Warum schweigst du? Чего молчишь? Говори! Кто ты? Ja 10 lat służyłem w Germanii. Кто ты теперь? Кто ty jest? Jestem z familijnego swojego majątku spod Warszawą. O, Pole? Tak, Polak. Mam tutaj majątek kupowany za groszy, Brańczycy. Mnie małego baćka przywoził tutaj spod Warszawą. Każdym latem w maleństwie глядел tutaj na zory. Оружие jest? Nie mam. Куда idziesz? Kto ty jest? Zrozumiecie wy moją duszę. Завтра
повезу тебе с собой, и тогда ты расскажешь про свой душа. Я. О, Матка Боска. Я належу до тых, хто дбалі аб вялікай Польска. Мы чакалі, што Германія пачне вайну, і мы авалодаем тады ўсходам. Паехаў вучыцца ў Германію. Мы прызналі сваім геніем Бека. У першыя дні вайны нас спусцілі тут з нямецкіх самалётаў. Мы рыхтавалі паветра дзеля прыходу немцаў. А цяпер немцы мне далі дробную службу на прадуктовым складзе. Да таго ж здзек. Я дазнаўся, што пад Варшавам павешана моя сёстра. Мне стала цёмна ў вачах. Мяне выгналі са службы. Я бадзяюся і не маю дзе галавы схіліць. Посмотреть его. Мы будем тут. Топи печь. Вставай. Вставай. Тут яны вечераць будуць. Возьми мне с собой на случайну. На якую случайну? Что ты выдумал? Ты казал, что идешь до матки и господаря возьмешь с собой. Калі я казаў? Что ты брэшаш? Возьми, прошу тебя. Я ведаю про служку, тем боку и мои бранчичи, прошу, ну прошу. Мне не поехать у Германии. Лечить, поправлять здоровье. Молчать. Гэтых трох, поляка, чеха и молодой, вывезть в сенцы и там вартовать. Остальные носить дрова. Данке. Данкешон. Я. Данкешон. Сямага і Гануся нешта надта многа наносілі тых дроў. Холодны пакой пачынаў рабіцца цёплы. Тут жа каля печы ужо не ўстоіць было ад гарачыні. Афіцэр штосьці еў за сталом, які салдаты прынеслі з холоднага пакоя. Печ дыхала жарам, на падлозе пукатам спалі салдаты. У сенцах на перавернутай скрыні сядзелі Ермаліцкі, Новак і Паляк і калаціліся ад холаду. Каля іх стаяў вартавы салдат. Сямага з Ганусей насілі дровы. На гэты раз Сямага ўзяў толькі адно палена. Цяжкое і з вострымі сукамі кавалак сырой яліны. Ён нешта замарудзіў каля дзвярэй у сенцах, зачыняючы іх, і рушыў да вартавога салдата. Пакуль той зрабіў першы рух, ён аглушыў яго суком па галаве. Эдуард, потрымай яго, каб не грукнуўся. Поклади на подлогу. Вось так. Что вы робите? Забери пистолет, он у меня в холодном покое. Ведаешь где? А ну-ся, дай хустку. Я зачиню сенцы, подопру двери и подпалю хату сянец. Там застались отрезки после Марыниной труны. Вы чакайте меня каля Марыниной могилы. Там поляк со связанными руками. Я развяжу.
5 дзён доўжылася іх дарога. Ярмаліцкага, Новака, Сямагі і Ганусі. Ярмаліцкі з кожным днём усё жвавеў. Цяпер ён пазнаваў ужо асобныя дрэвы і камяні пры дарозе. Ужо ён заводзіў усіх у знаёмыя хаты, дзе-небудзь наводдалек ад дарогі. Людзі яго пазнавалі. Зараз дорога пойдзе ўніз, і там ведён будзе мой родны дом і 6 вязаў. Озерніцеся назад. Зноў яны цягнуцца за нами. Стары і той, што быў у летнім пінжаку. Яны ўсе 5 дзён ішлі за нами. Што вам трэба, людзі? Не пакіньце мяне. Дайте мне стать от хвороби на ноги. Przepraszam. Mamy tam na pewno pochoreli. Ty, co zostawali się u chacie. Ale ja jeszcze pośpiał każuch wychapić. A jak starego u lesie spotkał brataczek. Chętnie nie mieć do mnie przyczepił się i nie хоче czepić, kudy ja tudy ją. A ja ich nienawidzę. Ja służył im 10 got i oni mnie na wiek żebrakom i badziakom zrobili. А ты думаў, што яны цябе зробяць князем ад Ломжы да Смаленска? Proszę, daj mnie przytułek do końca wojny. Panie student, daj przytułek u swojej maci. Пасля войны я аддзячу табе. Гэта не твой дом. Адыдзіцеся. І праўда, униз пайшла дорога. А вунь і 6 вязаў видны добра. А чаму яны такія чорныя і як бы голыя? Тож нав'язи, а якіс абсмалки. Мокры вуголь нічым не пахне. Тая куча абсмалкаў калісьці была маім домам. Тут нейкая дошка з вяроўкай. Напісана штось. Вось тут самая прычына ўсяго. Не бяры яе. Што сталася? Не чытай. Я, Галена Ярмаліцкая, повешана за тое, што не хацела сказаць, дзе мой сын. Гэта з яе шыі вяроўка. Сыночек, а я правда живая и чакаю тебе. И ты
тыя 6 высозных вязаў цераз вуліцу ад нашага дома таксама чакаюць цябе. Яны па-ранейшаму цягнуцца ў гору, хоць вайна, хоць што. Пад імі і цень у спёку лагаднейшы, і лісце іх шуміць, як вечная музыка. Здаецца, ні на якім іншым дрэве кара так не пахне. Божа, ці чуеш мяне? Ты адзін ведаеш, адкуль бярэцца зло, што блукае між зорамі. Табе вядомы пачатак і канец яго. Забойство спараджае новае забойство. Вайна абарочваецца вайной, і ты адзін ведаеш, як разарваць гэты бясконцы ланцуг нянавісці. Я ўжо ў Менску. Сілы мае трацяцца і марнуюцца без карысці. Горад абяскроўлены пасля вайны. Я мушу рабіць тое, што мне трэба рабіць, абы не пісаць. Я палю печ, цягаю ваду, краду дровы, дастаю з дошчак цвікі, мыю сваю парваную і вываленую адзежу. Я не магу нават дастаць хоць тоненькі праменьчык дзённага святла ў акно і мучуся ў пограбе. Баюся, што не паспею. Божа, не пакінь жа ты мяне, калі настане той час. Божа, напішы за мяне мае раманы. На канале «Культура» гучала заключная частка радыёспектакля «Млечны шлях» паводле аднаменнага рамана Кузьмы Чорнага. Інсцэніроўку для радыё ажыццявіў Пятро Васючэнка. Ролі выконвалі аўтар Кузьма Чорны, артыст Александр Гарцуеў, гаспадар Мікалай Сямага, народны артыст СССР Геннадзь Аўсяннікаў, Гануся, яго дачка, актрыса Александра Крывашэй, студэнт Уладзімір Ярмаліцкі, народны артыст Беларусі Віктар Манаеў, маці Ярмаліцкага, народная артыстка Беларусі Марыя Захарэвіч, малады ў летнім пінжаку паляк, акцёр Александр Ждановіч, таўсматы, нямецкі палкоўнік, заслужаны артыст Рэспублікі Беларусь Уладзімір Мішчанчук, стары, нямецкі салдат, народны артыст Беларусі Арнольд Памазан, трунар, чэх Эдвард Новак, заслужаны артыст Рэспублікі Беларусь Андрэй Душачкін, нямецкі афіцэр, народны артыст Беларусі Мікалай Кірычэнка, нямецкія салдаты, студэнты Беларускага дзяржаўнага лінгвістычнага універсітэта Ягор Котаў, Антон Ісаеў, Алексей Рапявец. Над радыётворам 2014 года працавалі рэжысёр-пастаноўшчык Олег Вінярскі, гукарэжысёр Валерый Беляеў, рэдактар Галіна Шаблінская. Музыку Уладзіміра Саўчыка выканаў сімфанічны аркестр Белтэлерадыёкампаніі, дырыжор Юрый Караваеў.